У Беларусі адмовіліся запускаць больш тэлепраграм на беларускай мове, і вось чаму. У Міністэрстве інфармацыі заявілі, што не будуць павялічваць колькасць тэлепраграм на беларускай мове, бо, цытата, яны непапулярныя. На прапанову аднаго з беларусаў перавесці 45% вяшчання на беларускую мову міністр адказаў, што гэта авантура, а не рэальна ажыццяўляльная сацыяльная задача. Паводле яго словаў, усяго толькі 1,1% тэлегледачоў згодна з запытаннем НАН аддаюць перавагу прагляду тэлепраграм на беларускай мове. У якасці паказальнага прыкладу ён прывёў тэлеканал «Беларусь-3», адзіны дзяржаўны канал, дзе пераважаюць беларускамоўныя праграмы, і адзначыў, што яго глядзяць у сярэднім 2,5% аўдыторыі. Пры гэтым міністр чамусьці не загадаў, што «Беларусь-3» гэта вузка спецыялізаваны канал, які засяроджаны на культурнай павестцы і відавочна не арыентаваны на шырокую аўдыторыю. Сябры, а як вы лічыце, ці патрэбна ў Беларусі больш тэлепраграм на беларускай мове, ці аднаго канала пра культуру цалкам дастаткова? Чакаю вашыя меркаванні ў каментарах.